2 мільёны слоікаў бляшанак зялёным гарошкам вырабілі ў гэтым сезоне на быхаўскім кансервава-гародніна-сушыльным заводзе. План яшчэ большы да 5 мільёнаў, таму што сёлета на палях заводскага філіяла ў Макранскі вырас добры ўраджай зялёнага гарошку. Вытворчасць працуе кругласуткава, адкрыта сезоннае працоўнае месца. На полях зеленым горошком працуют два комбайны. Повольно, але упэўнена збирают урожай. Оказалось, что сёлетнее прохолодное надворье как раз пасует до этой культуры. Тому урожайность более за 40 центнеров с гектару. Филиал Макранский мает 300 гектару, да яшчэ добрых атункаў. Сегодня вы видите финальную стадию выращивания зеленого горошка в нашем сельхозфилиале. И началась эта работа почти год назад, начиная с подготовки почвы, внесения удобрений. Сегодня мы имеем готовый товарный продукт, который не стыдно выставить и на полку любого магазина. Завод працюе над собранным на полях зеленым горошком амаль што бесперапынна. Зеленый горошек, як и кукуруза, з'яўляюцца самой запатрабаванай продукцией быхаўскага гародніна-сушыльнага сярод ассортыменту у амаль 200 позиций. Мы производим его на линии итальянской, производительности 3 тонны в час. Каб забяспечыць вытворчы працэс, улетку на быхаўскім заводзе открываются сезонныя вакансіі. Ахвотнікаў зарабіць шмат, у тым ліку школьнікі і выпускнікі. Почему работаете? Деньги нужны для поступления. Студенты из Будатраду лічат, что для их будущих специалистов у харчаванні праца на заводе – корыстная практика. У всех масса впечатлений, конечно, устаем, но все же мы идем и работаем. Быхаўскі завод шмат гадоў займаецца кансерваваннем зялёнага гарошку, які запатрабаваны ў Беларусі. Помимо этого, мы продаем наш горошек во все страны таможенного союза, и не только, и в другие страны бывшего постсоветского пространства. Претензий к нам не поступает, все довольны, благодарственные отзывы у нас тоже имеются. Быхаўскі завод, як вядома, знаходзіцца ў працэсе санацыі. Цяпер імкнецца ў новых умовах павялічыць вытворчасць і рэалізацыю сваёй прадукцыі, таксама і за межы. Амаль палова быхаўскіх кансерваў сёння прадаецца ў 19 краін. Таму добры ўраджай зялёнага гарошку тут вельмі дарэчы. З Быхава Ілона Іванова, Юрый Аўласцоў, навіны рэгіёна.